наша зямля месца агульнага карыстання. Магчыма, атрымаецца нейкімі агульнымі намаганнямі перавыхаваць наше насельніцтва, каб проста людзі навучыліся пасля сабе пакідаць чысцей, чым было. Гадзіна зямлі пачнецца 28 сакавіка у 20:30. Трэба проста взять, отрубіць ад сілкавання сваю мабілу, отрубіць святло ў хаце, выйсці на вуліцу, таму што сядзець цемры немагчыма, і гэтую гадзіну правесці без электрычнасці, без карыстання электраэнергіяй, цэлую гадзіну. Гэта такое выпрабаванне, ці наогул здольныя вы гадзіну прасядзець непадключанымі. Паспрабуйце. Гадзіна зямлі на зямлі. Гадзіна зямлі на зямлі. Час зямлі на зямлі. Гадзіна зямлі на зямлі.